Беларусі вярнуўся яшчэ і такая прыгоженькая жывёлінка, якая называецца лясны кот. І яна вярнулася ў Беларусі ўпершыню за амаль 100 гадоў, толькі ўявіце. Да, у Жыткавіцкім раёне відэапастка яе зафіксавала. Это еўрапейскі лясны кот, якога апошні раз у Беларусі бачылі ў 1927 ажно годзе, амаль 100 гадоў, калі гэтага звера забілі ў Барысаўскім раёне. У 17-м яго ўжо фатаграфавалі, ён трапляў у кадр, але цяпер упершыню знялі на відэа. Это вот кот, чым адрозніваецца ад звычайнага. Ён троху буйнейшы за хатняга, у яго густое футра, кароткія такія паласаты хвост, і ён не мае прыкмет гібрыдызацыі. Ён харчуецца грызунамі і всякім такім, і вось яго не было. Як вам? А мы ўпэўненыя ў гэтым, бо ён вельмі падобны на ўсіх гэтых котак і коцікаў, якія... Не, ён больше, значна больше. Вы Майкуна бачылі значна большага? Да. Але я такое хочу сказаць, што мне здаецца, што ён заўсёды быў у Беларусі, просто ўдала хаваўся. А тут відэапастка. Мне здаецца, што хутка знойдуць і беларускага еці. Ну вот, честное слово. Ну, это не складана. А, дарэчы, гэты кот, і ён хутчэй за ўсё кажа, што прыйшоў з Украіны, з гораў, з Карпатаў. Карпатскі кот. Мне падабаецца, як вы вось гэтыя міфы, розныя легенды, ўсё, калі ласка, расказваеце. Прыйшоў з Карпатскі. Катя, ён існуе. Сушліка бачыш, вот, не, а ён ёсць. Абавязкова трэба мець вот эту інфармацыйную гігіену і ўсім, каб адрозніваць навіны паміж сабой. І вось гэтым такім падобным бізнесам, навучаннем у Беларусі займаецца адзін мужчына. Ён з 2017 года навучае пажылых людзей камп'ютарнай пісьменнасці, уявіце сабе. Ён вядзе гурткі, дзе паказвае, як карыстацца інтэрнэтам, як пісаць у вайберы, як замовіць таксі або тавары праз той славуты там Wildberries ці што яшчэ. Ось яго відэа з заняткаў, якія вы цяпер бачыце, збіраюць мільёны праглядаў. Гэта не перавелічэнне, это сапраўды так. Тысячы каментароў. У каментарах жартуюць, крытыкуюць. Хтосьці падтрымлівае. Зачытаю пару каментарыяў. Цяпер бабуля зможа напісаць, калі нешта здарыцца. Плюсик, плюсик. Зайздрошчу вашай цярплівасці, то бок выкладчыку. Праз 40 гадоў мы будзем на іх месцы. Вот такі каментар ёсць. Кошт заняткаў схадзіў бы і я. Усяго 1 рубель 16 копеек за 2 гадзіны, за паўтары. І вось 1,5 гадзіны на тыдзень за занятак, троху больш за рубль, і праз паўгода людзі, пенсіянеры ў першую чаргу, карыстаюцца сучаснымі тэхналогіямі. Да, супер. Гэта крутяк. Это вельмі на самой справе пенсіянеры вельмі здольныя людзі, у них шмат вольнага часу, і, канешне, ім гэтая сучасная камунікацыя вельмі патрэбны. Вось веду адну жанчыну, блізкі мне чалавек, яна, каб стасункавацца са сваёй сяброўкай з Ізраіля, асвоіла скайп і дайшло до таго, што недавно она пажурыла сваю дачку. Как закрылі? Не, сказала, не, ну там яны іншыя уже Teams там выкарыстоўваць. Дайшло до таго, што недавно сваю дачку пажурыла, сказала, як у цябе няма Фейсбука, там столькі цікава. Дарэчы, ну да, Фейсбук, дарэчы, гэта вось гэтага ўзросту. І яно дапамагае за тое, вот этой курсы пазбавіцца, напрыклад, ад злоўмыснікаў, якія от дураць людзям. Людзі знаёмяцца? Так, ад родных таксама уцекчы можна, калі... Давай далей, што там яшчэ. Давайте переносимся на вёску. Недавно прайшоў фестываль народнага гумору ў вёсцы Аўцюкі ў Калінкінскім раёне. Все гэта ведаюць, мы яго рэкламавалі, дарэчы. І там, от самае, што заўважнае, я паглядзеў, прадставілі рэкордную для Беларусі страву. Гэта гіганцкі, 3-метровы, не ведаю, як паказаць, хот-дог. Глядзіце самі. 3 метры ў вышыню? Не, в даўжыню, на жаль. Даўжыню. Фастфуд амаль памерам шмат іксоў. Приготовали у Калинковицком мясокомбинате. Там 3-метровая цельная сосиска, уявите, килограммы городнины, безліч соусов и кетчупов. Основу почали готовить еще с вечера, а на фестивале только додали некие ингредиенты и поспробовали усе гэты вот фастфуд, кто захотел. Акрамя хот-дога гостей частовали іншими стравами. Бок про сосиску кажуть, про гэту колбаску. А вось хлеб гэты вялікі доўгі, дзе бралі, так не кажуть. Вот что гэта за дискриминация хлеба? Да, мы уступаем сейчас за хлеборобов и хлебопеков. Расскажите, коли ласка. У пятницу, літаральна нядаўна, адзначылі дзень пажарнай службы. Адметна, што да свята самі ратавальнікі падрыхтавалі цікавае відэа, якое абавязкова варта паглядзець. І вось яно на вашых экранах. Значит, яны паўтарылі друк Жан-Клода Ван Дамма. Толькі на вышыні нібыта 15 кіламетраў на лопасцях верталёта стаяў МНСнік і паўтараў вось гэты трюк Жан-Клода Ван Дамма. Шпагат, так. То тады у гэтай свята, хоць і з троху са спазненнем, віншуем усіх МНСнікаў з гэтым днём. Але шпагат паўтараць не будзем. А вы ведаеце, што аднаму жадаюць пажарныя ўвогуле, вот у іх ёсць давай сухіх рукавоў. Во як.
Рукавы гэта рукавоў, вось гэтыя сябры. трубы, па которых ідзе вада, которая у скрутку. І вот. Тады рушым далей. Не ведаю, што гэта за рэгіён, але ўсё-такі ў соцсетках з'явілася відэа, на якім, напэўна, з'явіўся дом майстра спорту па інтравертызме, інтравертнасці, ці як это правильно назваць. Відэа ў Інстаграм знятае з планера. Яно трапіла ў соцсеткі толькі на гэтым тыдні, дзе пасярод гушчара, які ў далягляд нічога іншага не бачна, далёка ад людзей, інфраструктуры і шуму, стаіць маленькі домік, домік мары для інтраверта. Калі ласка, давайте паглядзім на яго. Ого. А вже вяло, бачу. Вось, карацей, такі дом. Бачым, што ў самы далягляд нічога няма, ні пад'язных дарог, ні іншых дамоў. Проста ў лесе стаіць вось такі домік. Ну, можна толькі так з гэтага самалёта ці это туды скокнуць і трапіць Мне у рай для інтраверта. Мне падалося асабіста, што там жыве заўзяты аматар грыбоў. Вот. Так, Ідеальна і вось адказ на пытанне толькі я папрошу ад вас. Цікава, гэта выглядае больш на нейкі спакой і суцяшэнне або на першыя кадры некага ужасціка. Але, напэўна, Не, Не, спакойна, суцяшэнне цудоўнае адназначна. месца. Для гаражан гэта месца з адзіночалі такое хорошае. Я бы там жила. пра офлайн жыццём распавяду. Першая гэта старая новая лакацыя. Старадаўняя сядзіба 19 стагоддзя у вёсцы Краскі пад Ваўкавыскам. Мабыць, вы гэта ведалі. З вежай і фасадам, абітым плюшом. Гэта доўгі час, яна была закінутая. Але цяпер тэрыторыю афіцыйна адкрылі для наведвальнікаў. Фота з месца не раз ужо вірусна разыходзіліся ў інтэрнэце, вы, напэўна, іх бачылі. І не дзіўна, бо выглядае гэта ўсё як сапраўды казка. Пакуль што прайсці ўнутр асабняка гэтага не можна, але з выходных з 10 раніцы да вечара можна пагуляць вакол, ацаніць архітэктуру, паслухаць гісторыю і нават можна застацца на ноч. Кошт даволі вялікі, ад 400 рублёў да 700. Вось, калі ласка, калі вы хочаце абнавіць свае аватаркі в Інстаграм, Аднакласніках, ВКонтакце, ці дзе там ёсць яшчэ, калі ласка, прыязджайце на Гарадзеншчыну і глядзіце за такой Ты прыгажосцю. як пачаў казаць пра сядзібу чаргу, я думаю, боже, опять нешта Отобрали або продаюць. знеслі, ну, бо там нешта знеслі А две тут нейкі. так тут позитивно. обновили. Такая хорошая навіна. Карыстайцеся магчымасці, сябры. Ну і тады пабылі троху ў Беларусі, распавяду вам, дзе можна пабываць за мяжою. Калі сэрца прагне роднай мелодыі, ёсць месца, дзе яна гучыць. Распавяду пра месца, куды беларусам, которые часта вандруюць, абавязкова трэба зайсці за мяжою. У самым сэрцы Тбілісі, у душэўным радіё-кафе, неверагодная сустрэча адбылася, якая знятая была на плёначку. Зараз мы вам яе пакажам. Жанчына за піяніна сыграла для беларускіх гасцей вядомую і улюбёную на мелодыю. І вось калі ты знаходзішся за 1000 кіламетраў ад дому, але ўсё-такі здаецца, што ты у Зноў Беларусі. Беларусі. Давайте паглядзім і адгадаем гэтую мелодыю з 20 Нот. нот. Вось гэтая шыкоўная кавярня, вось гэтая шыкоўная мелодыя. Ці пазналі калегі? Абсолютно. Так што вось, паважаныя беларусы, часта я ведаю, нашыя людзі ёсць у Тбілісі, у Грузіі. Абавязкова завітвайце ў радыё-кафе паслухаць беларускай музычкі.